Якія памылкі прызнаў Лукашенко? Што ён кажа пра залёты дронаў у Беларусь і сваю пенсію, а таксама, як словы правінцыйнага міліцыянта аказаліся страшным прароцтвам. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко загаварыў пра свой сыход, памылкі і пагрозы яго верталёту. Сёння ён прыляцеў у Брэскую вобласць, а канкрэтней на Піншчыну, і амаль адразу па выхадзе з верталёта загаварыў пра свой сыход. Надо страну за 5 лет привести в порядок. Ну, сколько мы с тобой еще будем телепаться во власти? Придут дети. Я уже говорил, дети у нас другие. Поэтому надо подготовить страну, чтобы дети могли этим путем идти. І гэтая агаворка пра 5 гадоў насамрэч вельмі цікавая. У выпадку з Лукашэнкам мы ўсе ведаем, чаго каштуюць яго словы, і як будзе ў рэальнасці, ніхто не ведае. Але ж ён прынамсі задумваецца, што наступная пяцігодка стане для яго апошняй. Ну і гэта таксама значыць, што колькі б Лукашенко не какетнічаў наконт выбараў, цяпер відавочна, што ён на іх пойдзе. Ніякага пераемніка замест сябе ён пакуль не рыхтуе. Акрамя таго, Лукашенко прызнаў свае ж памылкі і тут жа загадаў іх паўтарыць. Когда-то мы подступались к Полесью, и была принята программа по возрождению Полесья. Была такая программа. Ну, как у нас у чиновников бывает, пошевелились туда-сюда, на этом и закончили. Что-то сделали, что-то не сделали. Нам надо вернуться к этому вопросу. А Магілёўскай вобласці Лукашенко паабяцаў разборкі. Так што, магчыма, у хуткім часе мы ўбачым кадравыя перамены ці, можа, нават пасадкі каго з чыноўнікаў. Магілёўской области нужен хороший кнут. Там отличные земли, там есть все. Просто разболтались. Пасля Лукашенко выступаў перад жыхарамі аграгарадку Парахонск Пінскага раёна, і там ужо яго панесла на поўную. Напрыклад, ён запэўніў, што гатовы дапамагаць у аднаўленні ўкраіны пасля сканчэння вайны, а пасля нечакана загаварыў нават пра залёты беспілотнікаў у Беларусь. Апошнім часам такіх выпадкаў становіцца ўсё больш, прычым часам дроны залятаюць якраз тады, калі сам Лукашенко знаходзіцца ў паветры. Чтобы отмести всякие инсинуации по поводу моего вертолета, дронов, это не мои проблемы, это проблемы служб безопасности. Пусть они смотрят, где дроны летают и куда вертолету президента лететь. Я действительно к этому так отношусь. И когда сегодня мне утром начали докладывать о ситуации, погоде и прочее, слушайте, идите вы, занимайтесь пилотами, разбирайтесь сами. Какое решение примете, такое будет. Нельзя лететь, значит в воскресенье полетим. Далей жа Лукашенко запэўніў, што не баіцца, што яго верталёт можа быць збіты дронам. Тут зноў цытата. Збіць верталёт прэзідэнта – гэта вайна, якая украінцам не патрэбная. Таму я не думаю, што ва ўкраіне тыя, хто прымае рашэнне, заклапочаныя гэтай праблемай. Хоць вядома, што тут казаць, гэта непрыемна. Канец цытаты. Ну а напрыканцы Лукашенко прапанаваў паставіць у Беларусі помнік карове. Ну і ў працяг тэмы пра дроны. Выбух беспілотніка пад Калінкавічамі скончыўся для мясцовых жыхароў налётам лукашэнкаўскіх сілавікоў. Учора ў чатах горада Калінкавічы распаўсюджвалася відэа, якое зафіксавала падзенне дрона. Хоць сам беспілотнік на запісу не відаць, але характэрны гук кажа, што гэта быў іранскі дрон-камікадзе «Шахед», ну альбо расійская яго варыяцыя пад назвай «Герань». Менавіта за гэтае пранізлівае гудзенне бензінавага рухавіка такія дроны і называюць мапедамі. Выбух пасля падзення дрона пачулі жыхары Калінкавічаў і суседніх вёсак каля 5 гадзіны раніцы. Імаверна, упершыню адна з расійскіх гераняў, якія перыядычна збіваюцца з курсу, выбухнула ў населеным пункце Беларусі ці блізка каля яго. Сітуацыя надзвычайная, але ж яе наступствы аказаліся проста бесчалавечнымі. Сёння раніцай дзяржаўныя медыі, чыноўнікі і сілавікі пра падзенне дрона проста маўчалі. Усё па заветах Лукашэнкі, які хваліўся, што залёты беспілотнікаў у Беларусь агучваць ніхто не будзе. І замест падтрымкі людзей улады зноў выбралі застрашванне. У Калінкавічы прыехаў спецназ затрымліваць жанчыну, з дома якой было знятае відэа падзення «Шахеда». Да яе заляцеў цэлы атрад узброеных байцоў, і цяпер сцвярджаецца, што жанчыну затрымалі за супрацоўніцтва з экстрэмісцкімі рэсурсамі. Яе вінавацяць у тым, што яна нібыта перадала відэаматэрыялы адміністратарам дэструктыўных тэлеграм-каналаў, чым пасеяла паніку сярод насельніцтва. Па словах блізкіх да сілавікоў каналаў, за гэта на жанчыну завялі крымінальную справу.
Зноў з'явіліся дрэнныя навіны пра вядомага палітвязня. На гэты раз пра адваката Максіма Знака, які асуджаны на 10 гадоў. Цяпер стала вядома, што Знак правёў цэлы год у адзіночнай камеры ПКТ Віцебскай калоніі нумар 3. Пра гэта расказаў былы вязень той жа калоніі, які запэўнівае, што калі трапіў у ШИЗА, то па вентыляцыі змог пагаварыць са Знакам, які быў у суседняй камеры. Па яго словах, Максім Знак прызнаваўся, што адзіночнае зняволенне маральна даецца яму цяжка, але ён трымаецца. Гэта адбывалася яшчэ ў канцы 23-го года. Вядома, што пазней да Знака адміністрацыя калоніі падсадзіла чалавека не з ліку палітвязняў, але пра сённяшні стан адваката дакладнай інфармацыі, на жаль, няма. Фінал гучнай гісторыі. Вынеслі прысуды па нашумелай справе аб падрыве расійскага самалёта ў Мачулішчах, які адбыўся ў лютым 23-го года. Судзілі ажно 12 чалавек, сярод абвінавачванняў вельмі сур'ёзныя артыкулы і акт тэрарызму і здрада дзяржаве і агентурная дзейнасць. Праўда, ёсць цікавы нюанс. У выніку асноўнаму па версіі следства выканаўцу, грамадзяніну Украіны Мікалаю Швецу далі 25 гадоў, яго саўдзельнікам ад 15 да 25, а іншым абвінавачаным па справе ад 2 гадоў і 3 месяцаў да 15 гадоў. Канкрэтныя прысуды кожнаму з абвінавачаных, акрамя Швеца, не называюцца. Пры гэтым ажно 7 – Мікалая Швеца, Александра Азарова, Аллу Яцуту, Віталя Якуціка, Яўгенію Тычыцкую, Міхаіла Дзёміна і Сергея Лопарова судзілі завочна. А сам галоўны фігурант справы, як сцвярджалі афіцыйныя органы і прапагандысты, выканаўца дыверсіі Мікалай Швец, быў вызвалены яшчэ ў чэрвені па абмене з Украінай. Прыхільнікі Лукашэнкі дагаварыліся да абсурду. Дэпутат ад кішэннай ліберальна-дэмакратычнай партыі, былы міліцыянт Олег Гайдукевіч, прапанаваў прыехаць на радзіму і адсядзець беларусам, якія не здзяйснялі ніякіх злачынстваў. Расказваючы пра нібыта актыўную працу КДБ за мяжой, Гайдукевіч вырашыў падзяліць беларусаў, якія з'ехалі на нармальных збеглых і здраднікаў. Для першых у яго ёсць суперпрапанова. Просто паслухайце уважліва. А беглым, нормальным беглым, кто не совершал преступление, административное правонарушение, рекомендовал и буду рекомендовать приехать, отсидеть этот административный срок уголовный и жить. Яшчэ раз. Гайдукевіч, які нібыта дэпутат і народны абраннік, абсалютна спакойна прагаворвае. З'ехаў за мяжу і нічога не зрабіў, вяртайся на радзіму, сядзеш у турму, ну а там паглядзім. Хлопец запісаў размову з міліцыянтам на відэа і ў выніку атрымаў вялікія праблемы. У Каменцы самакатчык ехаў пасярод дарогі, што вельмі не спадабалася супрацоўніку міліцыі. Чалавек спыніў хлопца і патлумачыў, што на электрасамакаце можна рухацца толькі па тратуарах альбо пешаходных ці роварных дарожках. Хлопец спрабаваў данесці, што ў яго не было магчымасці ехаць па тратуары, бо там высокія бардзюры. Ну і паціху размова перарасла ў спрэчку. Ты видишь, что перед тобой человек в форме, с оружием, сотрудник милиции? Конечно, вижу. Ну, и он говорит тебе: остановитесь. А ты что делаешь? Не хочешь останавливаться? Конечно. А, У вас есть законное требование, чтобы меня останавливали? конечно. Какие? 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 Пресечь правонарушения. Нарушение правил дорожного движения. И какое не было правонарушения? Правил дорожного Движение по проезжей части при наличии тротуара. Нягледзячы на пэўную напружанасць размовы, яна скончылася мірна. Міліцыянт зрабіў хлопцу вусную заўвагу і адпусціў. Але ж калі хлопец выклаў відэазапіс гэтай гутаркі ў сацсеткі, усё змянілася радыкальным чынам. Як паведамілі пра лукашэнкаўскія тэлеграм-каналы, да юнака прыйшлі сілавікі. Сцвярджаецца, што ён атрымаў кучу адміністратывак і значныя штрафы, але і на гэтым справа не скончылася. У тэлефоне 24-гадовага самакатчыка міліцыянеры нібыта знайшлі падпіскі на экстрэмісцкія каналы і каналы з інтымным відэа непаўналетніх. У якасці доказу прыводзіцца заблюрнае відэа з тэлефона, дзе відаць спіс кантактаў і падпісак тэлеграма. Сярод іх і нейкі канал з відэа для дарослых, але ці быў на яго падпісаны хлопец, незразумела, як і тое, ці перасылаў ён камусьці падобнае відэа. Што там за экстрэмісцкія каналы, таксама незразумела. Чалавекі проста паказалі экран тэлефона з надпісам пра тое, што нейкі матэрыял заблакаваны на тэрыторыі Беларусі. Дзе цяпер знаходзіцца хлопец і што канкрэтна яму інкрымінуюць, пакуль невядома. Але ж у выніку словы таго выпадковага міліцыянта сталі ў самым страшным сэнсе прароцкімі. У всего есть последствия. У всего есть последствия, понимаешь? Даже если они для тебя не очевидны, они есть. И они наступят, в конце концов.
Жыхар Пінска так не хацеў плаціць аліменты на 3 дзяцей, што пачаў сцвярджаць, што малыя не ад яго. У выніку справа дайшла да суда і генетычнай экспертызы. І яе вынік здзівіў, бо аказалася, што Пінчук як мінімум часткова меў рацыю. Ягоным аказалася толькі адно дзіця, 2 другіх ад іншых людзей. У выніку гора бацьку грошы плаціць усё ж прыйдзецца, але на аднаго малога замест 3. Беларуская АЭС выбірае маскота, то бок сімвал сваёй працы. Варыянты прадставілі на суд грамадства, і там сапраўдная раскоша і палёт фантазіі. Ёсць дубасік. Падобна, што гэта дуб, які муціраваў ад радыяцыі. Ёсць аэсцёнак, птушка-інжынер. Ёсць жуткаваты маскот з імем Уранік. Вось цытата з яго апісання. Уранік адчувае сваім нюхам, што АЭС самая бяспечная атамная станцыя ў свеце. Але калі Уранік вас недастаткова напалохаў, то магчыма гэта зробіць атам Глорыя. Па задуме аўтараў яна сімвалізуе патрыятызм і любоў да Беларусі. Ну а магчыма вам больш спадабаецца бусляня Сярожа. Агулам прапануецца больш за 20 варыянтаў. Там і атамны чалавек, і ядзерны супергерой, і пчала Тома, і нават проста Артём. Але наш фаварыт – васільковая энергія. Што гэта ці хто, дакладна ніхто не ведае. Беларуская міліцыя жадае пазнаёміцца, ну ці пасадзіць вас на пару гадоў. Цяпер сілавікі Гродзеншчыны затрымалі мясцовага жыхара за фотаздымак на сайце знаёмстваў. Як кажуць самі сілавікі, фота было, цытата, у забароненым фармаце. І цяпер на мужчыну завялі крыміналку за выраб парнаграфічных матэрыялаў. Замест кахання мужчыну свеціць да 4 гадоў калоніі. Прычым сілавікі адкрыта хваляцца, што манітораць усе магчымыя актыўнасці беларусаў у інтэрнэце, у тым ліку і сайты знаёмстваў. Таму нават шукаючы сваю другую палавінку, маеце на увазе, што вас бачыць у тым ліку і таварыш маёр. Новыя патрабаванні для беларускіх настаўнікаў. Цяпер іх прымушаюць справаздачыцца пра свае паводзіны на перапынках. У Мінскай вобласці ў некаторых школах нават заводзяць спецыяльны журнал, куды настаўнік мусіць упісваць, калі раптам выходзіў на перапынку са школы. Цікава, што ў Мінадукацыі кажуць, што гэта ідэя не іх, таму гэта падобна на ініцыятыву асобных дырэктараў школ. Але цяпер чыноўнікі паабяцалі вывучыць пытанне і разабрацца, наколькі гэта законна. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.